Да новага навучальнага года школу «Аграград Калунін» істотна рэарганізавалі. З гэтага года, акрамя 123 вучняў, тут будуць выхоўвацца яшчэ 31 дашкольнік. Дзве групы, ясельна-малодшая і сярэдне-старшая, размясцілі ў памяшканнях былых малодшых класаў. Тут жа знаходзіцца санвузел, адаптаваны пад узрост, медыцынскі блок і абавязковы асобны выхад. Суседзямі па паверху будуць вучні першага і другога класаў. Вучні трэцяга і чацвёртага пяройдуць на другі паверх. Для таго, каб падрыхтавацца да прыняцця школьнікаў і дашкалят, Лунінецкай школе яслям-саду было выдаткавана сёлета каля 42 тысяч рублёў. Акрамя бюджэтных былі выкарыстаны сродкі спонсарскай і бацькоўскай дапамогі. Асабістымі сіламі прывялі ў парадак вялікую спартыўную залу. Акрамя таго, выкарысталі уласную традыцыю нетыповага інтэр'ернага афармлення. Вначале я работала сама на этим, потом заинтересовала и детей, и мне они помогали, потому что дети есть такие вот талантливые вообще в росписи. Каждый кабинет, и история у нас вся расписана, практически все стены связаны с нашей историей, с историей деревни, там наша и церковь. Родную гісторыю і культуру, як высветлілася, добра ведаюць і вучні другой Лунінецкай школы. Тут у межах укаранення мадэлі так званага STEM-адукавання не толькі адкрылі клас роботатэхнікі, але і распрацавалі уласны інтэрактыўны праект. Яго прызначэнне – вывучэнне мясцовых славутасцяў. Мы разработали маршрут самых интересных мест Лунинечны с использованием технологий дополненной реальности. Актыўныя тут не толькі дзеці. Дзякуючы аказанню платных паслуг, сярэдняя школа нумар 2 зарабіла ў гэтым годзе ўдвая больш грошаў, чым летась. Яшчэ каля 130 тысяч рублёў сёлета поступили з гарадскога бюджэту. За счет бюджетных средств отремонтирован актовый зал и проведен ремонт фасада внутреннего дворика. Из спонсорских средств и хозяйственным способом мы отремонтировали вот этот холл, в котором мы находимся, а также организуем занятия в классе робототехники, так называемом STEAM-классе, ремонт в нем и роботы, конструкторы для роботов были закуплены спонсорами. Спонсорскую дапамогу на агульную сумму каля 95 тысяч рублёў атрымалі напярэдадні навучальнага года і іншыя навучальныя установы района. Істотны ўнёсак зрабілі мікашэвіцкія прадпрыемствы. За счет районного бюджета было освоено более 300 тысяч рублей. На эти денежные ассигнования были сделаны капитальный ремонт Большечучевской средней школы, кровли Большечучевской средней школы. Также был сделан ремонт текущей кровли ясли-саду номер 10 города Луница, ясли-сад номер 12 города Луница. Ремонт фасада ясли-сад номер 8 города Луница и заменено оконных блоков в пределах 82 квадратных метров. Грунтоўна падышлі ў раёне і да арганізацыі дзіцячага харчавання, правялі рамонт харчблокаў. Звярнулі ўвагу і на стварэнне бяспечнай прасторы ў школах і садках. У 31 установе з 32 наяўных усталявалі сістэмы відэаназірання. Тацяна Будгусаім, Людмила Салзна, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».